Пра Беларусь у свеце дагэтуль ведаюць няшмат, нават адукаваныя людзі. Днямі ў вядомым акадэмічным выдавецтве Oxford University Press выйшла англамоўная кніга «Беларусь. Што трэба ведаць кожнаму». І гэта якраз спроба патлумачыць Беларусь замежнікам, яе гісторыю, ідэнтычнасць і сучасную палітыку. Я пагутарыў з аўтарамі кнігі, беларускай паліталагіняй Веранікай Лапуцкай і канадскім гісторыкам Дэйвідам Марплзам. Кніга пачынаецца раздзелам пра прэзідэнцкія выбары 2020 году і пратэсты пасля іх. Гэта была ашаламляльная, драматычная змена ў тым, як паводзілі сябе беларусы, іх рэакцыя на дыктатуру такога маштабу. Гэта, напэўна, беспрэцэдэнтны выпадак з пункту гледжання колькасці людзей на вуліцах, якая прапарцыйна была большай, чым на ўкраінскім майдане ў ягоны пік, улічваючы насельніцтва дзвюх краін. І я не думаю, што ідэі і агульная воля народу, якія праяўляліся ў той час, раптоўна зніклі. Гэта было рэпрэсавана, загнана ў падполле, але змены, якія тады адбыліся, былі настолькі глыбокамі, што я перакананы, яны закранулі большасць людзей, незалежна ад таго, знаходзяцца яны цяпер у Беларусі ці ў выгнанні за мяжой. Аўтары кнігі адзначаюць, што падтрымка з боку Расеі была ключавой для выжывання рэжыму. Але я таксама думаю, што Лукашэнку маглі б зняць з пасады да ўмяшання расейскай арміі. Ён мог бы ўцячы, напрыклад, як Януковіч уцёк з Кіева ў 2014 годзе. І думаю, што ён мог быць вельмі блізкі да гэтага. У кнізе тлумачыцца, што ў 22 годзе Лукашенка быў занадта слабы, каб адмовіць Пуціну ў выкарыстанні беларускай тэрыторыі для вайны. Але аўтары лічаць, што афіцыйны Менск яшчэ мае пэўную прастору для манеўру. Думаю, што Лукашенка мае дастатковы рэсурсаў, каб супраціўляцца выкарыстанню беларускіх войскаў у расійскіх войнах. Гэта таксама было б вельмі непапулярна, і мне здаецца, што нават на гэтым этапе Лукашенка крыху думае пра тое, што, магчыма, у яго ёсць 20-25% насельніцтва, якое падтрымлівае яго. Ён павінен захаваць гэтую падтрымку, каб легімітызаваць сябе на пасадзе. Вераніка Лапуцька тлумачыць. Кніга мае адкрыць тое, чаго замежнікам часцей за ўсё не відаць. І для мяне вось мэтай менавіта было паказаць тыя старонкі гісторыі беларускай, якія скрыты, якія такім чынам маглі б таксама чытачу даць зразумець, хто такія беларусы, чаму яны паводзяць сябе так, як паводзяць, чаму вось у дадзены момант гісторыі Беларусі мы маем тое, што маем. Для выдавецтва таксама было важна паказаць, ці падтрымліваюць беларусы расейскую вайну ва ўкраіне. Мы раздзелілі, што рэжым так, а беларусы не. Калі проста казаць, але ў кніжцы, конечно, гэта все больш так з дэталямі. Прафесор Марплз адзначае, што многія на захадзе проста не ўяўляюць гістарычнай глыбіні Беларусі. Думаю, яны захочуць даведацца, што Беларусь мае мінулае і што яна мае мінулае да 20-го стагоддзя. Ведаеце, рэжым засяроджваецца на вялікай айчыннай вайне і дасягненнях вялікай айчыннай вайны, якія нельга недаацэньваць. Але Беларусь мае значна больш далёкую гісторыю, і паходжанне Беларусі можна прасачыць ажно да сярэднявечча. І таму, кажа прафесор Марплз, натуральна размаўляць пра беларускую дзяржаўнасць. Падзеі сакавіка 1918 году таксама вельмі значныя, хоць яны і былі кароткімі ў часе. Гэта ўвасабляла імкненне беларускага народу стварыць сваю ўласную дзяржаву ў той час, калі расейская імперія развалілася. Вераніка Лапуцька асобна падкрэслівае беларускі гістарычны досвед суіснавання розных культур і ўзаемнай дапамогі. Такі прыклад Рэч Паспалітай і ВКЛ асабліва вельмі добра паказвае, як могуць функцыянаваць таксама людзі, якія належаць да розных народаў і ходзяць у мечэт, у сінагогу, у царкву і у касцёл. Але не гэта функцыянуе, яны жывуць мірна і сябруюць. І мы ведаем, што таксама пра гэта напісана ў кнізе, што нават падчас Другой сусветнай вайны ёсць выпадкі, калі татары ратавалі габрэйскіх дзяцей, таму што яны маглі так, таму што і там хлопчыкі праходзяць абрязанне, і можна было як бы рабіць выгляд, што гэта дзеці татарскія, бо яны таксама былі цёмныя, і што менавіта таксама у мяне ёсць сябры, якія перажылі Халакост, яны яшчэ жывыя, і яны памятаюць, што у габрэяў, напрыклад, у Менску, татараў, яны жылі на суседніх вуліцах у цэнтры часта, і яны сябравалі.
Ці ёсць будучыня ў Беларусі як паўнавартаснай суверэннай дзяржавы? Дэвід Марплз – асцярожны аптыміст. Але ў доўгатэрміновай перспектыве Беларусі ёсць будучыня. Так, я больш аптымістычны ў доўгатэрміновай перспектыве. Вераніка Лапуцька глядзіць на гэта яшчэ больш упэўнена. Яна ўжо існуе як незалежная, і я тут пагаджуся багата з кім, хто кажа, што насамрэч беларускі кейс, ён даволі паспяховы, таму што калі паглядзець на гісторыю, на стагоддзі, столькі было шансаў Беларусі знікнуць з мапы, а яна па-ранейшаму ёсць, Беларусь трывае. І, канешне, гэта дзякуючы людзям, дзякуючы адданым беларусам, якія захоўваюць мову, захоўваюць культуру, якія самі ёсць патрыётамі краіны, а не уладаў, і для якіх вось важна, каб гэта Беларусь існавала. Беларусь доўга была па-за фокусам захаду. Але пытанне ўжо не толькі, ці ведае захад Беларусь, а яшчэ і як беларусы самі раскажуць свету пра сябе. Будзьце сабой і стварайце сваю ідэнтычнасць, бо вам абавязкова варта гэта рабіць.